Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі і значыць час для гульнявых навін. Зразумела, мы пагаворым пра доўгачаканы рэліз Stalker 2, як яго сустрэла профільная прэса і звычайныя геймеры, колькі сімулятараў фермера было прададзена і калі можна будзе паганяць чужых у шлемах віртуальнай рэальнасці. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі лайк, ну і канешне, абавязкова даглядзіце відэа да канца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Пагнали! Замежная прэса нарэшце падзялілася ацэнкамі і аглядамі Stalker 2 «Сэрца Чарнобыля» за 2 гадзіны да сусветнага рэліза ў сераду. Прыём аказаўся цёплым, але не без пытанняў. Да асноўных плюсоў журналісты аднеслі змрочную атмасферу і дынамічныя перастрэлкі, аднак тэхнічны бок аказаўся пасрэдным. У выданні IGN назвалі Stalker 2 смелай гульнёй, якая стварае выдатную атмасферу, пра што геймераў наўрад ці будзе хваляваць нават праблемны штучны інтэлект. Таксама цікавымі хадамі не можа парадаваць і сюжэт, а адкрытаму свету не стае захапляльных пабочных квестаў. Напэўна, ён больш пусты, чым запоўнены. Аднак перастрэлкі атрымаліся цікавымі, а сам сіквел палепшыў аспект арыгінальнай Stalker «Тень Чарнобыля». А вось журналіст VGC аказаўся расчараваны, асабліва з-за тэхнічнага стану гульні. Яго не выратаваў нават патч першага дня. Рэцэнзент пахваліў асяроддзе зоны адчужэння, захапляльныя гісторыі персанажаў, а таксама высокаякаснае асвятленне. Аднак слабы асноўны сюжэт, праблемы са штучным інтэлектам і багі робяць навінку незавершанай. Аўтар жа GameSpot ацаніў такія моцныя бакі другога сталкера, як уплыў гульцоў на навакольны свет і дынамічныя квесты. Перастрэлкі з сапернікамі і людзьмі атрымаліся захапляльнымі, але вось бітвы з мутантамі раздражняльныя. Таксама ёсць праблемы ў балансе, рамонт рыштунку і боепрыпасы атрымаліся вельмі дарагімі, з-за чаго даводзіцца раставацца з артефактамі. Праз некалькі гадзін пасля рэліза ў сераду гульня дасягнула пікавага онлайну ў 113 000 чалавек і падаецца, што на вечар чацвярга гэта лічба можа стаць яшчэ больш, бо частка геймераў была занята спампоўкай 150 гігабайт кліента. На момант монтажу відэа ў Stalker 2 «Сэрца Чарнобыля» вельмі станоўчыя водгукі ў Steam, іх доля складае 83%. У асноўным хваляць атмасферу і дух, а лаяць за багі і тэхнічныя пытанні. У прымеркаваным да рэліза пасланні распрацоўшчыкі GSC Game World падкрэслілі, што раней нічога настолькі маштабнага не выпускалі. Таму ў Stalker 2 могуць сустракацца шурпатасці. Каманда мае намер уважліва вычытваць зваротную сувязь і аператыўна чыніць няспраўнасці. У першыя дні варта чакаць некалькі ход-фіксаў, пасля чаго студыя пяройдзе да больш маштабных абнаўленняў. Дарожную карту з пастрэлізным кантэнтам апублікуюць у снежні. Stalker 2 «Сэрца Чарнобыля» ўжо даступная на ПК і Xbox, у тым ліку ў Game Pass. На жаль, не ў Беларусі. 19 лістапада, праз 4 гады пасля папярэдняй часткі, выйшла Microsoft Flight Simulator 2024. Тут гульцы могуць абляцець усю нашу планету, якую распрацоўшчыкі пастараліся дэталёва ўзнавіць. У студыі ўручную зарабілі 500 гарадоў, больш за 150 вялікіх аэрапортаў, 10 000 верталётных пляцовак, 900 нафтавых вышак і 2000 славутасцяў. Працэдурная генерацыя, сярод іншага, дапамагла стварыць 1,5 мільярда будынкаў і некалькі трыльёнаў дрэваў. Адным з галоўных новаўвядзенняў Microsoft Flight Simulator стала магчымасць прызямліцца ў любым месцы, каб пешшу даследаваць 27 рэалістычных біёмаў. Таксама гульня прапануе рэжым кар'еры з выкананнем розных місій, адзіночныя і шматкарыстальніцкія выпрабаванні. Аўтары заявілі, што ў падарожжах атрымаецца ўключыць рэвалюцыйны планіроўшчык. Ён дапаможа ў вызначэнні маршрута, разліку паліва, размеркаванні нагрузкі і дасць інфармацыю аб надвор'і. Выкарыстоўваць функцыю у тым ліку можна ў браўзеры або мабільнай праграме. На жаль, зараз у гульні адмоўны рэйтынг у Steam. Пішуць, што з усталёўкай ёсць праблемы. Нібыта суне лаунчер ад Microsoft, бясконцыя загрузкі, адсутнасць курсора і іншыя прыколы, так што трэба пачакаць, пакуль гэта будзе выпраўлена. Гульня даступная на ПК і Xbox, а таксама ў падпісачным сервісе Game Pass. На жаль, не ў Беларусі. Іншыя рэгіёны 309 злотых і 2400 грыўняў.
Сусветны тыраж на гэты раз Farming Simulator 25 перасягнуў 2 мільёны копій. Для гэтага гульні спатрэбіўся тыдзень пасля рэліза 12 лістапада. Аўтары назвалі стартавыя паказчыкі выдатнымі, таксама паведамілі, што рыхтуюць патчы з паляпшэннямі і абнаўленні з дадатковым контентам. Праўда, не ўдакладнілі тэрміны іх рэліза. За тыдзень пасля выхаду Farming Simulator 25 атрымала больш за 6,5 тысяч водгукаў у Steam, сярод якіх 73% станоўчыя. Максімальны ж онлайн гульні на платформе перавысіў 135 тысяч чалавек, і па гэтым паказчыку сімулятар фермера ўвайшоў у топ-20 сярод рэлізаў 2024. Гульня прапануе геймерам пагрузіцца ў жыццё вясковага чалавека, займацца жывёлагадоўляй, садоўніцтвам, будаўніцтвам, вытворчасцю і развіццём на фоне маляўнічых пейзажаў і з дапамогай рознай прафесійнай тэхнікі. Адным з галоўных новаўвядзенняў у гульні стала палепшаная сістэма надвор'я. Геймерам трэба будзе спраўляцца з такімі прыроднымі з'явамі, як ураганы і град, каб абараніць ураджай ад разбуральных наступстваў. У Беларусі $36,5, іншыя рэгіёны 232 злотых і 1000 грыўняў. Прыгода Хана Соло ў спадніцы Star Wars Outlaws не мела добрых фінансавых паказчыкаў, пра што сведчаць як афіцыйныя справаздачы, так і словы кіраўнікоў Ubisoft. Новыя зорныя войны не адзіны правальны праект французаў за апошні час, што і прывяло кампанію да высновы, з гэтым усім нешта трэба рабіць. Не ўпэўнены, што яны знізяць кошт на гульні, але ў шэрагу змяненняў маркетынгавых кампаній было бы няблага. Нягледзячы на непараўнальны чаканнем ажыятаж з боку геймераў да Star Wars Outlaws, распрацоўшчыкі яе не кінулі і нават падрыхтавалі вялікае абнаўленне 1.4, якое выйшла разам з гульнёй у Steam 21 лістапада. Напрыклад, усе баявыя сцэнарыі зараз можна прайсці па стэлсе ці напралом. Змененыя паказчыкі здароўя і брані ворагаў, каб зрабіць іх больш разнастайнымі. Да таго ў іх з'явіліся і ўразлівыя месцы. Таксама з выхадам гульні у Steam 21 лістапада яна атрымала сюжэтнае дапаўненне Wildcard. У Беларусі недаступна. Апублікавалі геймплейны трэйлер VR-хоррора Alien Rogue Incursion. Галоўная гераіня гульні Зула Хендрикс з каланіяльнай пяхоты разам з андроідам Дэйвам на сваім караблі атрымліваюць, як гэта часцей бывае ў серыі, сігнал SOS з адной з планет. Зразумела, там іх чакаюць у госці нашыя старыя знаёмыя ксенаморфы. У шлемах віртуальнай рэальнасці геймерам трэба вывучаць змрочныя лакацыі даследчай станцыі і ваяваць з чужымі пры дапамозе агнястрэльнай зброі. Сярод даступнага рыштунку, судзячы па відэа, з'явіцца як мінімум датчык руху, рэвальвер і вінтоўка. Рэліз гульні адбудзецца 19 снежня для Steam і PlayStation. У Беларусі недаступная, іншыя рэгіёны 185 злотых і 740 грыўняў. Рэмейк старой добрай адвенчуры Amazon The Explorer's Legacy павінен быў выйсці ў лістападзе, але распрацоўшчыкі з Microids прынялі рашэнне пачакаць з рэлізам. Цяпер гульню выпусцяць толькі ў другім квартале 2025. Прычына пераносу класічная, камандзе трэба больш часу на паліроўку. Цытата: «Мы пайшлі на такі крок, каб забяспечыць геймерам найлепшыя ўражанні ад гульні, а таксама гарантаваць поўнае паглыбленне ў гэта незвычайнае падарожжа». Канец цытаты. Amazon The Explorer's Legacy – дэбютнае тварэнне вядомага Бенуа Сакаля, што адказны за легендарную Сайберыя. Тут карыстальнікі выправяцца ў закінутую краіну пад назвай Амерзон, недзе ў Лацінскай Амерыцы, каб выканаць апошняе жаданне памерлага даследчыка. Выйдзе на ПК і кансолях. Даступна ў Беларусі. Рэлізаў бліжэйшых дзён небагата, калі шчыры зусім няма пра што распавесці, але ж каб вы не заставаліся без якой навіначкі і не задаваліся пытаннямі: Рудзі, а ці будзе хоць які чарговы выжывач, ці на худы канец яшчэ адзін сімулятар фермера, калі ласка. У Лума Айленд гульцы апынуцца на сонечным востраве Лума, дзе зоймуцца звыклымі фермерскімі клопатамі, дапамогуць мясцовым жыхарам, выканаюць разнастайныя квесты і асвояць новыя ўменні. На выбор даступна 7 прафесій, у тым ліку рыбак, каваль, кухар і звыклы на любой вёсцы алхімік, што стварае, пэўна, вогненныя воды недзе ў лесе. Кожная спецыялізацыя адкрывае унікальныя магчымасці і заданні, дазваляючы развіваць персанажаў у розных напрамках. Выйшла гэта радасць 21 лістапада на ПК. У Беларусі каштуе ўсяго $6, іншыя рэгіёны 64 злотых і 260 грыўняў.
На гэтым усё. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся з намі сваімі шляхетнымі лайкамі, падабайкамі і каментарыямі. Таксама заходзьце ў тэлеграм-канал Відзік і на альфа-версію ўласнага сайта Vidzik.org, над якім ідзе праца. Ад усяго сэрца дзякую усім спонсорам з Patreon і YouTube канала Рудзі, які зрабіў для вас гэтыя навіны. Ваша падтрымка неацэнная, тым самым дапамагаеце ладзіць усё своечасова і развіваць наш беларускі геймінг і ўласны сайт. А за гэта вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік і записываеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!